Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стела! Кльовіч! К'ю-клипа 5. Тайка. Клипа, а Йоєчка, радий вас бачить. А вох, вох. Як маєшся, планета Стах? Никиня, добрый у тебя кашель. Гэта ўсё пыл. Адкуль ён тут узяўся? На тым тыдні я праляцеў праз пылавое воблака. Ён аблажыў мяне паўсюль. Ад яго ў горле казыча. Мы заляцелі да цябе просто, каб павітацца. Вітаю. Вітаю. Цудоўны дзень, праўда? Калі не лічыць пыл. Столькі спраў? Столькі правяраць. Братка! Братка! А, што там яшчэ? Братка, ты нешта заказваў? Не, нічога. А што там? Я спадзяваўся, ты ведаеш. Оу! Так. О, неймаверна. Галакта 8000. Модель Тайка. Якая прыгожая. Але я яе не заказваў. Давядзецца вярнуць. О, Прабач, братка, але мне не патрэбны яшчэ адзін робот. Добра. Раз яна ўжо тут, можна разок яе ўключыць. Што скажаш? Юху, дакладна шоколадна. Вітаю, я Тайка. О, а вохці. І мыццё, і прыбіранне штодзень раблю я да світання. Падыміце ногі. О! О, яна так добра ўмее прыбіраць. Можа, хай дапрыбірае, потым адправім яе назад. Хадзем. Яна проста цуд. Братка, О, іду. Мае вы карабельчыкі. Такія брудныя. Гэта ўсё пыл з планеты Стаха. Ой, вітаю. О, А ты хто? я Тайка. Пыл змахну, бруд прыбяру, всё да бляску тут натру. Здароў, Клыпа. Ха, вітаю, Аёечка. Паспяшайся, Тайка. Пора адсылаць цябе назад. Калі я не дапрыбірала. Клёвіч, можа, перш чым адпраўляць, хай на дамы нашы караблі? Ну, я... Калі ласка, Клёвіч, у яе ж так добра атрымліваецца. І няма нічога лепшага за чысцюткі карабель. Ну, добра. О, Працягвай, Тайка. Паведамі, калі скончыш. Ах, О, гэтая галакта, як заўжды. Шлюць і шлюць мне не тыя тавары.
Ну вось, чыста. Пачынаю пошук іншых забруджаных месцаў. Матухны, які беспарадак. Вой, ты што робіш? Стой, спыніся! І прыбіранне штодзень раблю я. А, стой, не! Вось так лепей. Хто? Што гэта было? Мусіць, Тайка скончыла. Пайду скажу ёй, што ўжо час выпраўляцца. Хутчэй бы убачыць нашы чысцюткія карабельчыкі. О, не! Клёвіч, што здарылася? Тайка! Яе няма! Матухны, які бруд! Век адсюль увесь гэты хлам! Ау! Што гэта тут такое? Стойце! Што адбываецца? Нашмат лепш, нашмат чысцей! Ой! О, толькі гляньце, што нарабіў гэты робат. Прабач, Стэла. Тайка так любіць прыбіраць. Цікава, дзе яна цяпер? Клыпа, яечка, Клёвіч, Стэла! Мой дом, на яго напалі! Усе мае рэчы, яна іх выкідае! О, гэта я вінаваты. Не трэба было ўключаць Тайку ўвогуле. Не хвалюйся, Клёвіч. Хутка ў яе сядуць батарэйкі, і тады яна перастане прыбіраць. Ох, спадзяюся. Чым хутчэй, тым лепей. І мыццё, і прыбіранне штодзень раблю я да світання. І мыццё, і прыбіранне штодзень раблю я да світання. І мыццё, і прыбіранне штодзень раблю я да світання. Тайка, прашу, яшчэ вельмі рана. Прыбірацца ніколі не рана. За парадкам ты сачы, не дай пылу ўцячы. Вось, гатова. Фух. Клыпа, я тут прачытаў інструкцыю да Тайкі. Галакта 8000, мадэлі Тайка мае вечны акумулятар. Яна можа прабірацца бясконца. Бясконца? Так, бясконца. Што ж нам тады рабіць? Не ведаю, але рабіць нешта трэба. Хадзем. Ну вось, я пачысціла ўсю окі-докі. Таму цяпер усё можна пачынаць па новай. Стой! Ты вычысціла ўсё окі-докі? Усё на планеце чыста чысцютка. Ды ты проста малайчына. Скажы, Клёвіч. Што? Так, проста цуд. Дык, тут ёсць яшчэ планета, якую трэба пачысціць. Яшчэ адна? Што за планета? За мной. Га? Вітаю, Клыпа. Здароў, Клёвіч. Здароў, планетастах. Гэта Тайка. Яна пазбавіць цябе ад гэтага нязноснага пылу, ад якога ты кашляеш. О, было б цудоўна. Дзякуй, Тайка. За парадкам ты сачы, не дай пылу ўцячы. О, неймаверна. Дарэчы, Тайка, калі вычысціш планету Стаха, то ў галактыцы ёсць куча іншых брудных планет. Выдатна! Нам пора ісці. Бывай, планета Стах. Бывай, Тайка. Бывайце, народ. Дзякуй.
Ой, братка, не хвалюйся, я яшчэ вярнуся на окі-докі для генеральнай прыборкі. Была радая з табой пазнаёміцца, убачымся вельмі хутка. Дакладна шакаладна. Яху! Учора ноччу планета Стах увесь свяціўся. Так, Тайка вельмі пастаралася і выцерла на ім увесь пыл. Цікава, як яно там цяпер на планеце Джэнет? Не сумуй, братка. Хутка і да нас чарга дойдзе. Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сяргею Еніну, Мацею Маланцы і Алене Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі М, Яўгену Вашчыльку і ўсім фундатарам за падтрымку. Підпишіться на канал.